21 гадзіна. У эфіры «Аб'ектыў», дзе навіны па-беларуску і без цэнзуры. Город няроўнасці. Табакерки можно, іншыя шапики – не. Табакерки будут способствовать уменьшению зависимости от курения. Што яшчэ Менгарвыканкам напісаў у адказе прадпрымальнікам. Самый паршивый день у жыцці Лукашенки. Он якобы не отмечает дни рождения вообще никогда. И вообще, когда он родился, вместе с Колей своим, неизвестно. Александру Лукашенку исполнилось 65, Миколаю – 15. Я хотела бы ему пожелать выйти на пенсию и радоваться жизни, и оставить этот народ в покое. Что тата падорыць Колю на день народзінаў? Вертолетик настоящий. Я думаю, чтоб в школу в пробках не ездить. Як белорусы провели лето. Я ездила в Турцию, в Испанию. Нам вельмі падабаецца Іспанія. Чаму для адпачынку выбіраем заморскія берагі і што прапаноўваюць на Менскім моры? Пракаціцца вось на гэтай яхце нам каштуе 120 рублёў у гадзіну. Табакеркам можна, іншым нельга. Так чыноўнікі Менскага гарадскога выканаўчага камітэту адказалі прадпрымальнікам, якія прасілі вярнуць на вуліцы сталіцы кіёскі. Маўляў, агулам гэта і не Менгарвыканкаму справа. Пытаннем кіёскаў займаецца Белдзяржхарчпрам у адпаведнасці з інвестыцыйнай дамоваю. Атрымальнік ліста Анатоль Шумченко распавёў Белсату, што на думку чыноўнікаў тытунёвыя кіёскі дапамогуць зменшыць залежнасць ад палення. Ответ ни о чем. Он противоречит духу и политике руководителей государства. И, естественно, мы будем писать непосредственное обращение на имя Лукашенко, где хотим задать простой и понятный вопрос. Если вы говорите о равных условиях для бизнеса, почему одним можно торговать, а вторым нет? Такія звароты, кажа старшыня аб'яднання «Перспектыва», маюць сэнс. Напрыклад, з 1 верасня ў сталіцы, а з лістапада па ўсёй краіне індывідуальныя прадпрымальнікі мусяць далучыць свае касавыя апараты да падатковай сістэмы кантролю. То бок, атрымаць дадатковую адміністрацыйную нагрузку. Аб'яднанне «Перспектыва» накіравала ліст у Міністэрства падаткаў з прапановаю перанесці гэтыя тэрміны і атрымала згоду. Неизвестно, на какие сроки вообще продлено это, но факт остается фактом. Технически сегодня нет возможности всех предпринимателей подключить. Пакуль бізнесоўцы разбіраюцца з тэхнічнымі ды падатковымі пытаннямі, Савет міністраў анансаваў, што з 1 верасня вырасце тарыфная стаўка першага разраду, а значыць, павялічыцца і заробкі бюджэтнікаў, крыху больш як на 11%. Прадстаўнік незалежнага прафсаюзу Сергей Антусевич лічыць, што рост не звязаны з умацаваннем эканомікі. Я звязываю это только с наближающимися электоральными кампаниями, парламентскими, президентскими выборами. Бюджетники в основном складаюць склад участковых выборчых комиссий. Им трэба таксама показывать, уладам трэба показывать лояльнасць да гэтых людзей. Парламенцкія выбары адбудуцца 17 лістапада, а прэзідэнцкія праз год. Ян Вярбіцкі, Белсат. Москва зноў выйшла на несанкцыянаваны пратэст, каб падтрымаць незалежных кандыдатаў у Маскоўскую гарадскую думу і тых, каго абвінавачваюць у масавых закалотах падчас минулых акцыяў пратэсту. Пусть решают москвичи, кто победит, у кого больше власти будет в Московской городской думе, у кого будет фракция, у кого будет большинство. Они боятся этого, как боятся разрушения мифа в 1% поддержки оппозиции. Гэтым разам маскоўскія сілавікі былі больш стрыманыя, не білі і не пакавалі ў аўтазакі, а ўдзельнікаў пратэсту было значна менш, чымся на мінулых акцыях. Паводле афіцыйных звестак 750 чалавек. Незалежныя расійскія медыі паведамлялі пра некалькі тысяч. Я пришел, потому что сейчас в России беспредел беззакония. Пратэсты ў Маскве працягваюцца другі месяц. Пасля акцыі 27 ліпеня следчы камітэт Расіі распачаў крымінальную справу аб масавых закалотах, у якой праходзяць 13 фігурантаў. Яшчэ 4 асобы абвінавачваюцца ў гвалце ў дачыненні паліцыянтаў. Помнік паэту, заснавальніку Белапану да інтэрнэт-газеты «Навіны Біуай» Алесю Ліпаю адкрылі ў гарадскім пасёлку Рудзенск, што на Меншчыне. Сродкі на ўсталяванне надмагілля збіралі талакою. Грошы ахвяравалі больш за 230 чалавек. Гэта проста неверагодная па сваёй эмоцыі і ўплыву на розныя аспекты жыцця нашага грамадства асоба. Магчыма, ён быў не такім, я ведаю, тусовачным чалавекам і, магчыма,
яшчэ ягоная асоба недооценена. Таленавіта вельмі моцна спалучаў у сабе і журналіста, і рэдактара, і выдаўца, і медыаменеджера, і выдатнага паэта, і грамадскага дзеяча. Он мог бы жить и работать за границей, у него была такая возможность. Но ему принципиально важно было работать здесь, вместе со своими коллегами, вместе со своим детищем, со своей редакцией, с Белопаном, жить здесь, на своей земле. И это не высокие слова, это на самом деле так. Он доказал это всей своей жизнью. Нам его очень не хватает. Маштабная аварыя ў выніку начных гонак па берасці. Дарожна-транспартавае здарэнне адбылося каля 2 гадзіны ночы на вуліцы Кастрычніцкай рэвалюцыі. 22гадовы малады чалавек, кіроўца БМВ, здзейсніў наезд на 4 прыпаркаваныя ля краю праезнай часткі аўтамабіля. БМВ, Міцубісі, Форд і Крайслер. Малады чалавек быў цвярозы. Ён растлумачыў, што няправільна выбраў хуткасць руху і не справіўся з кіраваннем. На маладзёна склалі пратакол паводле адміністратыўнага кодексу за наезд на перашкоду ды іншыя правапарушэнні. Партал «Віртуальны Брест» тлумачыць, што раней начныя гонкі адбываліся на трасе на лётнішча, але пасля таго, як там аматараў экстрыму разагналі, яны пачалі ганяць на звышхуткасцях па горадзе. Александру Лукашенку исполнилось 65 гадоў, але нават у святочны ды суботні дзень ён дэманструе жаданне кіраваць і кантраляваць. Падчас наведвання Смалявіцкага раёну ён падкрэсліў, што гэта звычайны, а не святочны дзень і трэба працягваць палявыя працы. Мы влезли в уборку зерновых и теребимся там, грубо говоря, по-крестьянски телепаемся с этими зерновыми, забывая о том, что надо сразу после уборки зерновых надо стерню пролушить, надо перепахать, надо подготовить сразу под озимый сев, надо посеять озимые. Але ў гэты святочна-звычайны дзень без падарункаў Лукашенка не застаўся. Кіраўніцтва аграпрадпрыемства падарыла яму лімоннае дрэва і селекцыйныя гатункі бульбы. Ну вот як женщина, як чалавек. Созревание плода 9 месяцаў. Пра іншыя падарункі на дзень народзінаў прэс-служба не паведамляе, але роўна месяц таму незвычайным прэзентам адзначыўся кіраўнік Узбекістану. Шаўкат Мірзіёеў падарыў Лукашенку хакеіста Лукашенку з каштоўных металаў. Прэзідэнт Узбекістана насамрэч раскрыў адносіны Александра Лукашенка да падарункаў. Калі вось гэты падарунак, это сам Александр Лукашенко в образе хакеіста нумар 1, а там недзе яшчэ каля сэрца і Міколка яго. Раней Лукашенко распавядаў пра падораныя аўтамабіль Майбах, швейцарскі гадзіннік за $17 000 ды цэлую рэзідэнцыю ў лесе. День рождения, я думаю, есть ему где отпраздновать. Да, у него 18 резиденций, по-моему, сейчас насчитывается. Он якобы не отмечает дни рождения вообще никогда. Вот, и вообще, когда он родился, вместе с Колей своим неизвестно. Александр Лукашенко нарадзіўся 30 жніўня 54 года, але 10 гадоў таму змяніў дату нараджэння на сённяшнюю, каб святкаваць разам з малодшым сынам. Праўда, Уладзімір Пуцін, у адрозненне ад іншых прэзідэнтаў, працягвае віншаваць Лукашенку паводле ранейшых звестак. Зацята віншуючы Александра Рыгоровича з днём нараджэння паводле старога стылю, Уладзімір Пуцін дэманструе, што спецслужбы Расіі дакладна ведаюць, дзе і калі нарадзіўся Лукашенка. Лукашенко любіць быць у цэнтры ўвагі, але губляе хватку, мяркуе Анатоль Лябедзька, які працаваў у лукашэнкаўскай выбарчай камандзе 25 гадоў таму. Я думаю, што мы бачым Лукашенка як палітычнага пенсіянера. Таму што ў палітычным плане ён, канешне, ўжо не драйв. Ён ужо не хвалюе грамадства так, як это было ў 90-х і на пачатку 2000-х гадоў. Большасць мінчукоў, апытаных Белсатам, зычыць Лукашенку на дзень народзінаў найхутчэйшага адпачынку. Здоровья, счастья. Ну, я думаю, уже надо на пенсию идти отдыхать. На пенсию, мне кажется, уже давно пора. Если у человека есть силы и возможности, то почему бы нет? Просто пенсионеру тоже разница. Я хотела бы ему пожелать выйти на пенсию и радоваться жизни, и оставить этот народ в покое. Если бы он был пенсионером, то да, было бы хорошо. Я думаю, арбузам можно было бы больше времени уделять. Каб пераканаць беларусаў, што Лукашенко і ў 65 яшчэ можа з дзяўчатамі кавуны збіраць, кіраўніка дзяржавы за гэтым заняткам днямі паказалі ўсе дзяржаўныя СМІ. Ярослав Стешик, Белсат.
Быў і Коленькам, і Колем, а цяпер не інакш як Мікалай. Малодшы сын кіраўніка краіны адзначае 15-й дзень народзінаў. Праз 3 гады паўнагадовы, праз 20 ужо можа балатавацца на прэзідэнцтва. Аднак, як сам неаднаразова прызнаваўся, гэтая пасада яго не вабіць. Ну вот, вырастешь, будешь президентом, да упаси тебя Господь. І сапраўды, нягледзячы на свой малады ўзрост, 9-класнік Мікалай Лукашенка паспеў адчуць на сабе ўсе чары прэзідэнцкага жыцця. Ужо ў 7гадовым узросце атрымаў пагоны генерала, быў побач з бацькам і на выбарах, і на інаўгурацыі, і нават у метро адразу пасля выбуху. Это самый несчастный ребенок из тех, которых я видел. Вы понимаете, у него жизнь – это папа, который его всюду таскает. А Коля, мы даже это и в нашей сатирической программе «Эксперт» используем. А Коля, он же ведь должен быть и нормальным, в нем обязательно есть все это нормальное. Меня хотят гарантом сделать! Спрячьте меня, пожалуйста! Божечки, это же надо, так, издеваться над ребенком! Шматкроць Лукашенку крытыкавалі, што той адрывае дзіця ад школы. Замест заняткаў Коля дарыў падарункі Пуціну і першай лядзі Кітаю, паціскаў руку папу Рымскаму, ды збіраў кавуны ў прэзідэнцкай сядзібе. 10 килограмм, 48. О, рекордный выбрал, а? Аднак апошнім часам заўважна пасталеў. На публіцы з'яўляецца куды радзей, у айфонах-плафонах больш не сядзіць, займаецца пераважна хакеем ды біятлонам, вучыць кітайскую. Грае на фартэпіяна ды выступае на розных імпрэзах, чым кожны раз расчульвае кіраўніка краіны. Той, у сваю чаргу, песціць сына дарагімі падарункамі. Раяль за 18 000 долараў, біятлонная вінтоўка за 3,5 тысячы ды ровар за 7,5 тысяч еўраў. Чаго ж яшчэ няма ў дзіцяці, дзеля якога нават заняткі ў школах перанеслі на пазнейшы час. У меня внуку в этом году исполнилось 15. Ему родители подарили велосипед. Может, ему тоже подарят велосипед? Вертолетик настоящий, я думаю, чтоб в школу в пробках не ездить. Какую-нибудь часть Беларуси? И он уже всю Украину отрымал. Какую-нибудь книжку или, в крайнем случае, деньги. Нет, наверное, мы не будем отвечать на этот вопрос. Спасибо. Аднак чаго сапраўды не хапае малому Лукашэнку, дык гэта бадай звычайных чалавечых адносінаў. Чаго варты толькі той выпадак, калі на еўрапейскіх гульнях да яго падышлі выпадковыя гледачы, і на дзіва не яму, а ён сам прапанаваў ім сфотаграфавацца. Сцяпан Святлоў, Белсад. Сёлета каляндар падарыў вучням дадатковы дзень канікулаў. Школьныя дзверы адчыняцца не заўтра, а 2 верасня ў панядзелак. Аднак шмат хто ўжо цяпер рыхтуецца да ўрачыстай лінейкі і да навучання ўвогуле. Мы дапаможам, распавядзем, як пайсці ў школу і навучацца без стрэсу. Да першых у сваім жыцці школьных урокаў рыхтуецца і Іван. Ён нават хадзіў на адмысловыя заняткі рыхтавання да школы, дзе вучылі чытаць. Хлопчык з нецярпеннем і хваляваннем чакае пачатку навучання ў 1 класе. Я ходил в школу подготовки, там меня учили буквам и цифрам. Не менш хвалююцца і бацькі Івана, якія ўжо цяпер вырашаюць, дзе даць сыну больш самастойнасці, а дзе больш увагі. Стараемся, конечно, помогать, но в то же время, чтобы Ваня был самостоятельным, чтобы он сам старался чему-то научиться. Но если вдруг что-то не получается, мы стараемся ему помочь. Рассказать, как правильно сделать то или иное задание. Менавіта падтрымліваць, а не татальна правяляць і тым больш не рабіць за дзяцей іхнія хатнія заданні. Апошняе, як і стаянне над вучнем, пакуль ён робіць дамашку, настаўніца Ганна Северынец лічыць злачынствам. Разумны контроль, конечно. Там Ваня. Зараз час. Ось у нас с тобой намалявана на нашем гадзінніку. Ось это час на уроке. Давай. Ён ужо пайшоў. І як ён гэта зробіць, колькі ён там наробіць памылак, якой курынай лапай ён гэта напіша. Это ягоная справа, шчаслівая ягоная справа нарабіць сваіх памылак, потым іх паправіць. Адзнакі гэта таксама не галоўнае ў школьным працэсе. Прынамсі, не на год, каб праз іх засмучвацца і сварыцца на дзіцяці. У яго адзнака па матэматыке 6. Ну і што? Ну, значыць, ён ведае матэматыку на 6. Што з гэтага вынікае? А пры гэтым у яго па маляванні 10. Ну так выдатна, значыць, яму падабаецца маляваць, няхай малюе.
Ці будуць дзеці з радасцю хадзіць у школу і з задавальненнем пазней узгадваць свае школьныя гады, шмат у чым залежыць ад бацькоў. Желательно не рисовать картинки под такие вот образные, как там будет хорошо и замечательно. Лучше, если родители будут пользоваться то, что в психологии называется поддерживающее послание. Лучше говорить такие фразы, что мы знаем, что ты справишься, ты многое умеешь, у тебя получится. Таксама психолог не раіць абмяркоўваць альбо асуджаць настаўніка пры дзецях. Для ребенка в начальной школе учитель – это авторитет, большой авторитет. И вот этот авторитет родителям желательно поддерживать, желательно подпитывать его, поддерживать, а не разрушать. И если возникают какие-то ситуации, то не искать, кто прав, кто виноват, а находить тот выход из конфликта, который называется компромисс. Сёлета першакласнікамі ў Беларусі стануць 115 тысяч дзяцей, а ўвогуле ў школу пайдуць 1 30 000 вучняў. Зычым грунтоўных ведаў. Марія Грыц, Белсат. Апошні дзень лета час падводзіць вынікі, якім яно нам запомніцца. Сёлета кожны 10-ы беларус выпраўляўся на сонечныя пляжы, але ці не занадта ударылі па кішэні марскія падарожжы. Мянчанка Марыя Вайтовіч абрала не самы танны кірунак – Харватыю. Яна паехала самастойна і заашчадзіла на кошце транзіту праз Варшаву. Недзе там з мяжы Польша, Словакія, там недзе там пачынаюцца прыгожыя горы, і паўсюль ты не можаш адарваць вачэй проста. І я поехала автобусом, я набыла квиток Минск-Варшава, Варшава-Братислава и Братислава ўжо Спліт. Дарога ў два бакі каштавала 260 еўра, гостел у Спліце на 10 дзён 190. Дадаем харчаванне і сувеніры, маем крыху болей за 500. Дарэчы, гэта сярэдні кошт пуцёўкі па самых папулярных у беларусаў кірунках з турыстычнымі аператарамі. У тройцы лідараў Егіпет, Турцыя ды Украіна. Папулярнымі застаюцца Чарнагорыя ды Грузія, але вялікая плынь турыстаў падвысіла кошты ў гэтыя краіны. Калі цікавіць чэк, згодна статыстыкі, ён складае каля 400-450 даляраў, ці можа еўра. На чалавека? На чалавека. Гэта, скажем так, па 500. Нешта набліжаецца да гэтага. Чэкі ў Турцыю ды Егіпет беларусы зніжаюць за кошт вылетаў з Польшчы ці Украіны. Менску цяжка канкураваць з агромністым турыстычным рынкам Кіева. Таму незанятыя нішы айчыннага турыстычнага бізнесу запоўніліся кірункам на Канары, чартарамі ў Партугалію, Сіцылію ды Сардынію. А які спосаб адпачынку, бюджэтны ці на шырокую нагу, выбіралі менчукі. Я ездила в Турцию и заплатила только за билеты, потому что там наши друзья организовывали все. Заплатила я за это евро 300. В Испанию. Нам вельми подобается Испания. Мы уже были там не раз. 500-600 долларов на человека. Я тратил деньги на бензин, ночевал в машине. С друзьями ездил где-то один. Поездили по Брестской области, поездили по Гродненской области. Вот так вот практически все места значимые. Хоць прырода наша і багатая на прыгожыя краявіды, патрыётаў, якія абіраюць Беларусь для адпачынку, не более. Часцяком уражанне псуе адсутнасць годнага сервісу. Ці могуць там, ці адпачываюць беларусы ў Беларусі. І хочуць, і, мусіць быць, могуць. Але мы не маем добрай інфраструктуры отельной у наших зонах адпачынку. Браславы, Нарач, там іншыя азёры, як это ёсць у той жа Польшчы на Мазурах. Найцяжэй летнюю спёку пераносіць у пакрытым асфальтам Менску. Некаторыя сталічныя жыхары шукалі палёгку на айчынным Менскім моры. А тут і бары, і базы для адпачынку, і водныя прагулянкі. Мора хоць і айчыннае, але па коштах не зусім патрыятычнае. Пракаціцца вось на гэтай яхце нам каштуе 120 рублёў у гадзіну. А таму разам з большасцю менчукоў мы абіраем бясплатны пакет паслугаў. Пляж, пацыр пад соснамі ды спевы птушак. Тацяна Уласенко, Белсат.